Нам вельмі істотна нашаму грамадству ясна і выразна разумець, у чым сутнасць канфлікта. Бо калі разумець так, як некаторымі разумеецца цяпер, што сутнасць грамадскага канфлікта паміж дэмакратыяй і дыктатурай, то гэта будзе памылка. Таму што гэта не ёсць унутраны канфлікт. Гэта диктатура установлена Москвой. И это не мои слова, это слова Лукашенко. Он неодноразово казал, что он досягнул улады только дзякуючы КГБ. Упершыню это он сказал в 1997 году на сходе у клубе Дзяржынскага, это клуб КГБ, и дзякуючы России. И это правда. И праз Лукашенко Россия проводит свою политику на Беларуси, якую она проводит уже 200 годов. Это политика оккупации, вынищения белорусской культуры, русификация и забрание территории под Россией. И у путинской России эта политика выразилась брутально, так как лодка утонула. Вы ведаете, когда Путина спытали, что здарилося с Курском, он сказал, она утонула. Так вот, выразилось брутально. Долучайтесь до нас 6 областями. Мухи отдельно, котлеты отдельно. Вы это памятаете. Это люди, которые вышли из КГБ, они никогда не занимались политикой. Они умели только контролировать и душить. И их лексика на уровне Путина. Так вот, лексика эта нам добре відома. Они не скрывают, что они хотят занять нашу территорию и включить Беларусь в склад России. Ну что я с ней можно сказать? Какие могут дискуссии быть? Какие могут быть сомнения, коли внутри Беларуси режим знищає все, починаючи от школы белорусской и кончаючи подручниками. Первое, что сделали, это спалили белорусские подручники. Теперь разбирается белорусская культура, белорусские города, белорусские помники, притом методично и на достатково обґрунтованной науковой основе вынищения. Так вот, мы повинны ясно усведомлять, что конфликт на Беларуси – это конфликт между белорусским народом, между белорусской нацией за основание Российской империи. Российская политика есть политика имперская. И она не меняется. В 19 столетии это была царская политика, у 20 столетии это был русский большевизм, а теперь мы маем справу с кагебизмом. Упершыню, видать, у сусветной истории, у тоталітарнай країні, яка володає атомною зброєю, до влади прийшли спецслужби, Комітет Держбезпеки. Ті спецслужби, які займалися геноцидом насельництва, які знищили мільйони людей. І вони захопили у Росії абсолютну владу шляхом демократичних процедур. Влада абсолютна. Тут была размова про Медведева, что там особо. Да Медведев еще не был президентом, уже он был призначен. Все было зрозумело. Не має значення, откуда он пришел, был он у КГБ, чи не был он у КГБ. Это не есть самостойный политик. Тая политика, тая система влады, яка есть в России, это корпоративная диктатура КГБ. Это корпоративная влада. КГБ перетворилася у суперпартію, яка володає абсолютною владою, починаючи від президентської, володає абсолютним контролем над громадством, починаючи від економіки, культури, інформації і фінансів, і кончаючи кримінальним світом. Кримінальний світ повністю контролюється КГБ. Ни одного киллера не зловили, а в Москве кожен день забивають 2 чоловіки. Статистика. Зараз не треба колючого дроту, не треба гулагу.
Не трэба Вышынскага і рабіць працэсы паказныя. Ёсць кілеры. І нікога не находзяць. А Ганна Палітковская знікае. Такая, якая пагражала словам рэжыму, які ўсталяваўся ў Расіі. Вось то, што адбылося ў Расіі, гэта з'ява новая для еўрапейскай палітыкі. І мы бачым, што Еўропа, еўрапейская палітыка не зарыентавалася ў гэтай сітуацыі. Як толькі прайшоў Пуцін, усе, пачынаючы ад Тоні Блэра і канчаючы Бушам, паехалі да Пуціна засведчыць сваю. Ну, калі не прыхільнасць, то сваю дыпламатычную, так сказаць, пазіцыю. Але для нас, для людзей, якія стагоддзямі змагаліся за тым рэжымам, это было абсалютна ясна, што адбылося. І вось гэта з'ява вельмі істотная для еўрапейскай палітыкі зразумець, што адбылося ў Расіі. Еўропа пражыла ў 30-х гадах нешта аналагічнае, калі на вачах вырастаў іх ядавіты грыб, фашызм. І не маглі зразумець, што гэта адбываецца. Яны заігрывалі, яны старалі задобрыць этого фюрера. І калі Чэмберлен прыехаў, вярнуўся ў Лондон, сказаў, я прывёз мір, тады, калі прадалі Чэхаславакію. Он сказаў, што я прывёз вам мір. Пра што гэта сведчыць? Сведчыць то, што гістарычны вопыт не ўсвайваецца. Тое саме адбываецца зараз у Расіі. Суперпартыя КГБ праводзіць сваю палітыку. Палітыку вынішчэння, палітыку мафіёзную, палітыку войнаў. Это Каўказ, это лакальныя войны. Але ёсць яшчэ другая вайна, якую толькі недавно зразумелі на Захадзе, не поўнасцю. Это пасля таго, калі быў знішчаны чалавек палоніем 210. Толькі тады пачыналі разумець, што тэрарызм, які развіваецца па ўсім свеце, ён мае карэнне, ён мае прычыны, ён мае кіраўніцтва. І кадры падрыхтованыя там, яшчэ пры таварышу Андропаве. Толькі цяпер пачалі это разумець. Тое, што мы маем на Беларусі, гэта вузел гэтых супярэчнасцей. На Беларусі ідзе барацьба не толькі за беларускую нацыю, за культуру, ідзе барацьба за Еўропу. Вось у чым праблема. І праблема ў тым, што ў Еўропе, на жаль, у заходняй Еўропе, гэтага шмат, не разумеюць. Ім цяжка зразумець. І я гэта з поўнай адказнасцю кажу, бо я не ў Беларусі жыву. Я жыву тут, і ў Амерыцы, я спатыкаюся з гэтымі людзьмі. Яны шчыра гэта не разумеюць. Пытанне яшчэ з культурай беларускай, это другое, там ёсць інтарэс. Яшчэ мы не знаем, разумеюць яны, калі рабілі беларускае радыё і аддалі канцэсію для Deutsche Welle. Ці робіцца гэта спецыяльна, бо ёсць яшчэ свае інтарэсы. Это пытанне праблемнае. Але я лічу, што мы, у першую чаргу мы, беларусы, павінны разумець, што ў нас адбываецца і хто прадстаўляе найбольшую пагрозу нам, як нацыі, дэмакратыі і Еўропе. Калі мы гэтага не будзем разумець, а будзем змагацца з Лукашэнкам, то у лепшым выпадку мы можам перамагчы Лукашэнку. А што будзе потым? Вот вам задача, я кажу, домашнее задание. Вот проанализуйте в этой ситуации, что будет потом. Гэты рэжым падрыхтаваў усё, каб потым было тое, а яшчэ і горай. Падрыхтавана ўсё. І вот гэтыя праблемы, я іх не вырашаю, просто я канчаю. Я хацеў, на пытанне Сергея ставіць гэтыя пытанні, паказаць, якая ёсць сітуацыя, і выкарыстоўваючы момент, звярнуцца да гаспадара Румла, да нашых чэшскіх сяброў, нам вельмі абходзіць, каб, маючы магчымасць быць у Страсбурга, у развязе, каб нашыя сябры дапамаглі нашым еўрапейскім калегам-дэмакратам зразумець, што адбываецца ў Беларусі, што адбываецца ў Расіі. Каб не было позна, як некалі было позна ў 30-е гады, калі да ўлады прыйшоў фюрер. Это вельмі істотна, бо калі Беларусь страціць незалежнасць, і калі рускія ракеты, гэбіскія ракеты будуць стаяць каля Буга, тады будзе зусім другая размова і пра балтыйскі газаправод, і пра ўсю сітуацыю. Там зусім будзе па-другому весціся гаворка. Это вельмі небяспечная з'ява.
І я б просив наших чэшскіх сяброў прыняць пад увагу, што нам вельмі залежыць, каб гэта інфармацыя была прэасэнсаваная на Захадзе. Тое, што адбываецца на Беларусі з культурай, з дэмакратыяй і з адносінамі з Расіяй. Дякую,